Владимир Кузьміш, вітаем вас і віншуем Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтва з юбілеем у вашай асобе. Вы на кафедры беларускай народнай песеннай творчасці з самага пачатку яе заснавання. Чым сёння прываблівае моладзь народная песня і якую прафесійную будучыню бачаць яе студэнты? Усе нашы студэнты гэта былыя выпускнікі музычных каледжаў, каледжаў мастацтва. І за гады свайго навучання яны мелі магчымасць праверыць свой выбар. Яны свядома прыйшлі да нас ва універсітэт, бо, напэўна, другой прафесіі для сябе не марылі. Народная песня актуальная заўсёды, таму што ў ёй адлюстраваны тыя, і яна выклікае тыя тонкія пачуцці і тыя глыбокія думкі, якія кранаюць чалавека ва ўсе перыяды яго жыцця, якія былі актуальныя, патрэбныя ў мінулым 100-200 год таму. Але сёння яны таксама, можа, яшчэ і больш актуальныя, больш за тое. У той час, калі сёння мы практычна не размаўляем па-беларуску, народная песня — это, можа, адзіны сродак навучання беларускай мове. Найлепшай магчымасцю для творчай рэалізацыі студэнтаў з'яўляецца, канешне ж, іх непасрэдны жывы ўдзел у музычным працэсе. Менавіта з гэтай мэтай быў створаны ансамбль «Грамніцы». Але ж калектыў — гэта своеасаблівая вучэбна-творчая лабараторыя. А як збалансавана яго праца паміж навуковай практыкай ды канцэртнай дзейнасцю? Бо падчас навучання адбываюцца працэсы тэарэтычнага вывучэння, даследавання народнай песні. Тэарэтычнае даследаванне, оно спалучаецца з практычнай фалькларыстыкай. Пад практычнай фалькларыстыкай мы разумеем таксама вывучэнне песні, але ўжо ў працэсе яе выканання. Ну і, канешне, паралельна ўсяму гэтаму ідзе, гэта папулярызацыя і прапаганда народнай песні ўжо сродкамі канцэртнай дзейнасці, у якой наш ансамбль актыўна ўдзельнічае. Увогуле, на якім матэрыяле будуецца рэпертуар ансамбля? У 80-е гады, на пачатку 90-х мы актыўна выязджалі ў фальклорныя экспедыцыі, таму у нас ёсць свой архіў, з якога мы карыстаемся узорамі песеннага фальклору Беларусі. Акрамя таго, канешне, мы абавязкова выкарыстоўваем і тыя фонды, якія стварыла наша акадэмія навук, інстытут мастацтвазнаўства, этнаграфіі, фальклору. Выдадзена дастатковая колькасць навуковых матэрыялаў. Больш за тое, трэба значыць, што амаль усе нашы студэнты — это выхадцы з вёсак, з рэгіёнаў. Все гэтыя людзі маюць непасрэднае дачыненне да традыцыйнай культуры сваіх вёсак або вёсак сваіх бабуль. Напрыклад, у гэтым годзе выпускны экзамен, наш дзяржаўны экзамен, быў пабудаваны па матэрыялах традыцыйнай мастацкай культуры, песеннай культуры вёсак, з якіх выйшлі нашы выпускнікі. Запісы гэтых песень яны самі зрабілі, яны самі пісалі гэтыя песні, яны самі расшыфравалі гэты матэрыял. Такі напрамак мы імкнемся падтрымліваць, каб студэнты як мага больш вывучалі і паказвалі традыцыйную культуру тых мясцін, з якіх яны выйшлі. Хто з былых удзельнікаў «Грамніц» сёння велічыня ў межах краіны? Калі ўжо, так сказать, больш шырока гаварыць пра дзейнасць нашых кафедр, я ганаруся, напрыклад, тым, што у мяне асабіста вучыліся такія людзі, як заслужаныя артысты нашай краіны: Аркадзь Эскін, Владислав Місевич, Валера Дайнека, і Валентина Пархоменка, і Мікалай Тацура, і Ганна Радзько. Гэта заслужаныя людзі, яны вядомыя не толькі ў Беларусі, але і далёка за межамі нашай краіны. Владимир Кузьміш, дзякую вам за размову і жадаем калектыву творчага поспеху.